Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, послухайте, як у меня отрымливается. Складана, але я буду стараться. Привітання, дівчинки і хлопчики, салют, Буслік. Ой, Рися, як це дивно, що ти прийшла. Будеш моїм журі. Ким-ким? Журі. Гэта што значыць? Ой, тобі треба буде мене оцінити. А, вось яно што, ты нейкі конкурс наладзіў? Ну, амаль што. А хто яшчэ удзельнічае? Ой, толькі я. Дзіўны конкурс. Але калі ты просіш, я магу пабыць журы. Толькі папярэджваю, што я вельмі строгае журы. Так што старайся. Я готова. Босик, толькі я не спыталася, ты будзеш спяваць, танцаваць ці вершы чытаць? Буду гудзець. Гудзець? Гэта як? Як пчала. Послухай, у меня отрымливается. Ну? Гучыш, як сапраўдны камар. Які комар? Я ж гудзеў, як пчала. Не, Буслічак, на пчалу твою не было падобна. Значит, трэба яшчэ трэніравацца. Бусліка, навошта табе гудзець, як пчала? Мяне топа папрасіў. А, вось яно што. Наш Мішка вырашыў праверыць, ці хутка ён умее бегаць ад пчол. Не, зусім не тое. А што тады? Топа вельмі папрасіў пабыць пчалой. А навошта гэта яму? Ну ты ж ведаеш, як наш Мішка любіць мёд. Гэта ўсе ведаюць, Рмаў. І топа столькі разоў спрабаваў да пчол дабрацца, каб мёд ціхенька у іх узяць. Ведаем мы пра яго спробы. Наш Мішка нават маскіраваўся пад пчалу, але гудзелкі яго заўсёды рассакрэчвалі. Пачакай, ты хочаш сказаць, што цяпер топа папрасіў цябе замаскіравацца пад пчалу? Менавіта так. Пагадзіся, у мяне больш агульнага з пчоламі. Нешта не разумею. Што агульнага ў цябе з гэтымі гудзелкамі? У мяне ёсць доўгая дзюбка, быццам джала. Гэта раз. Крыльцы. Гэта два. Я маленькі. Гэта тры. Во, паглядзі. І я касцюм пачаў рабіць. Галоўнае цяпер навучыцца гудзець, як гэта робяць пчолы. Рмаў, пагудзі мне яшчэ раз. Пакуль што чую камара. Зрабі голас ніжэйшым. Ужо лепш, але пакуль што не пчала. О, вось гэта джж вельмі нагадвае голас пчалы. Цудоўна. Бослік, толькі я не разумею, што ты ў вобразе пчалы будзеш рабіць? Ой, топа даў мне адказнае заданне. Я павінен падляцець, як сапраўдная пчолка. Зазірнуць у дупло лясных пчол і паглядзець, там яны ці не. А потым хутка вярнуцца да топа і расказаць, колькі там мёду. У одно вядзерце памесціцца, ці трэба падрыхтаваць два. Здорава, праўда? Я яшчэ ніколі не ўдзельнічаў у такім. Бослік, а потым топа дасць цябе заданне лезці ў дупло і выцягваць адтуль мёд? Ну, магчыма. Буслік, ты што? Хіба так можна? Мяне ж лепшы сябар папрасіў дапамагчы. Як я магу яму адмовіць? Гэты хітры лепшы сябар спецыяльна цябе і папрасіў, таму што сам баіцца пчол. Ой, а што ж мне цяпер рабіць? Топа пакрыўдзіцца, калі я адмоўлюся. А так пакрыўдзяцца пчолы і больш ніколі не пачастуюць нас мёдам. А яшчэ могуць так раззлавацца, што пакусаюць усіх. Ой, і што мне цяпер рабіць? Ой, я ж абяцаў. Ой. Добрый вечер, мои гудзелкі-глядзелкі милые. Прывітанне, Надзейка-чарадзейка. Салют, Надзеечка, як ты своечасова? Ой, без цябе мы ніяк. Я заўсёды рада дапамагчы, толькі растлумачце, у чым справа. Бослік паабяцаў топу стаць пчалой і здабыць для яго мёд. Так,
Гэта вельмі небяспечны занятак. Ага, вось і я пра гэта кажу. Але Буслік хвалюецца, што ён паабяцаў лепшаму сябру дапамагчы. І цяпер баіцца яго пакрыўдзіць адмовай. А я ўжо навучыўся гудзець, як сапраўдная пчала. Ой, Надзейка, хочаш паслухаць? Як цудоўна ты гудзіш, Буслічак. З цябе атрымаецца выдатная пчала. Толькі ты паспяшаўся, калі згадзіўся выканаць просьбу Топы. Але ён так прасіў. Вау, Топа гэта ўмее рабіць. А што ж цяпер рабіць мне? Ой, Перш чым згаджацца выканаць просьбу, трэба добра падумаць пра вынікі. Ты будзеш добрым для аднаго сябра, а для ўсіх астатніх зробіш дрэнна. Ды і ўвогуле згубіш многіх сяброў. ой, не, я так не хачу. Буслічак, ты сабраўся паляцець да пчол і не пабаяўся. Дык вось праяві сваю смеласць і растлумач усё Топу. А калі ён пакрыўдзіцца? Нічога, хітранькі наш Мішка. На такую небяспечную справу адпраўляць малога сябра. Няхай сам пойдзе да пчол і дамовіцца пра мёд. Гэта складана. А няхай паспрабуе. У наступны раз не будзе такога прапаноўваць іншым. І я ў наступны раз буду думаць пра вынікі, а зараз пайду з Топам пагавару. Смялей, Буслік. А мы запрашаем усіх дзетак паглядзець з намі мультфільм. Я Топу ўсё растлумачыў. Ён трошкі пакрыўдзіўся, але ўсё зразумеў. Вось і цудоўна. А зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя кодрачкі. Рмау! Цікавых усім сноў. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.